Серьезная редакторка Russia Today Маргарита Симоньян вырашила отправить человечую цивилизацию у нокаут, узорвавши термоядерную бомбу у космосе. Чым пагражае такі сцэнар і што здарыцца з усімі намі, калі такі план будзе рэалізаваны? Пра расійскі ядерны шантаж разважае беларускі навуковец, стваральнік тэлеграм-канала ЛЭП-66, прысвечанага радыяцыйнай, хімічнай і біялагічнай бяспецы Сергей Бессараб у размове з Міколам Бянько. Господар Сергей, добрый день. Добрый день. Вас вітае радыёрацыя, а дакладней перадача «Штосьці не так». На мінулым тыдні резонансным стала такая падзея, дакладней выступ расійскай прапагандысткі, рэдактара телеканала Russia Today Маргариты Симоньян, якая прапанавала зладзіць над Сібір'ю ядерны выбух, каб вярнуцца ў ліхія 90-е. Невядома, чаму яна ўзгадала 93-й год, так? Быў год яшчэ да выбараў, калі Лукашенко, апошні год сапраўднай Беларусі, дарэчы. І па сутнасці, яе голас стаў адным з, напэўна, соцень галасоў расійскіх прапагандыстаў, таму што, калі прааналізаваць контент СМІ, розных расійскіх, рэгіянальных, цэнтральных, то фактычна такіх, як Симоньян, много, але яна ўсё ж такі вылучылася на фоне шматгалосся прапагандысцкага, так, якое пагражае ўвесь час тактычнай ядернай зброі і гэтак далей для Захада і цывілізаванага света і Украіны. Яна придумала новую рэч, выбух тэрмаядернай бомбы на вышыні некалькіх сотняў кіламетраў у космосе атрымліваецца. Як вы рэагуеце як навуковец на пастаянныя пагрозы з боку Расійскай Федэрацыі і яе прапагандыстаў выкарыстаннем ядернай зброі? Сярод мноства даволі такіх бязглуздых, калі-нікалі смешных, калі-нікалі такіх агідных выказванняў наконт расійскай ядернай зброі, ад прапагандыстаў. Симоньян вылучылася не толькі тым, што яна, па-першае, тэрмаядерную зброю рашыла выкарыстаць, а па-другое, што даволі тэхналагічна ці тэхнічна нават дакладна яна гэта ўсё сказала. То бок, калі якісь спецыялісты чуюць прапагандысцкія гэтыя спічы пра ядерную зброю, тут ж адразу бачна, што чалавек бязглуздзіцу нясе і в прынцыпе не ў тэме. А тут яна закранула такія рэчы, якія вядомыя толькі невялікай колькасці спецыялістаў. Як яна сама сказала, што ёй інжынер нейкі там падказаў, як быццам бы. І людзі, больш-менш дасведчаныя, кажуць, што гэта яшчэ з таго часу, калі яна мела нейкія зносіны з Барысам Немцовым, а Барыс Немцоў менавіта яшчэ падчас аспірантуры займаўся разлікамі менавіта такіх рэчаў, то бок электрамагнітнай зброі, для таго, каб выводзіць радыёэлектроніку са строю. Таму яе гэта такая думка і ўсплыла. І, канешне, яна ўсіх узбударашыла, таму што не шмат хто менавіта пра сотні кіламетраў казаў пра гэтыя імі з усяго гэтага мноства дурных гэтых прапагандыстаў. Яна першая сказала, і таму людзі, канешне, захваляваліся. Пра што гэта сведчыць? Можа быць, сапраўды ў нейкіх колах расійскіх каляўладных абмяркоўваецца такі сцэнар? Гэта ж не першыню. Я магу памыляцца, але здаецца, нават ад нейкага вайскоўца яшчэ ў пачатку вайны, ці то летам, то было 22-го года, ці то, можа, восень. Размовы ішлі пра выкарыстанне электрамагнітнай зброі. Тут жа ж справа ў тым, што ёсць такая вельмі цікавая кніга Александр Борисович Прищепенко «Шелест гранаты». Я яе вельмі раю пачытаць тым, хто хоча разабрацца ў тэме менавіта электрамагнітнай зброі. Таму што там гэты навуковец, ён былы вайсковы навуковец, ён распісвае тыя даследаванні, якія ў савецкія часы рабіліся менавіта датычна электрамагнітнай зброі звычайнай. То бок, гэта такія звычайныя выбухоўкі, якія генеруюць электрамагнітны імпульс, які прымушае псавацца ўсю электроніку, без ядернага выбуху. Гэта даволі высокатэхналагічная такая рэч, сучасная Расія, хутчэй за ўсё, ўжо не пацягне такія распрацоўкі. А самы просты варыянт, так, гэта ядерны выбух. Пляснулі, адразу генеруецца гэта шырокапалосны дыяпазон
які як бы прымушае там электроніку псавацца, як бы выгараць. Вось, ну, это самы просты, такі самы відавочны варыянт, это вось просто паветраны ядзерны выбух. Вот скажите, калі ласка, ці былі падобныя выпрабаванні ў гісторыі Савецкага Саюза, можа быць, Злучаных Штатаў, так, падчас гонкі ўзбраенняў у 20 стагоддзі, так, то есть вопытным шляхам? Так, у Казахстане, вось у меня як бы ў тэлеграм-канале, зараз я не спашлюся, які там год, 162, я пісаў пра гэта, там нават я далучаў артыкул пра выпрабаванне ў Казахстане, і там такі артыкул і намалёвана нават схема з дакументаў, са справаздачы пасля гэтага выбуха, на якой адлегласці, дзе выгаралі, напрыклад, рэлейныя шкафы нейкія, дзе як бы выгаралі радыёлакацыйныя станцыі, дзе нішчылася лінія электраперадач, колькі там кіламетраў, але там як бы размова ішла пра до 1000 кіламетраў. Вось. Ну і тут апісанне наступстваў як бы ёсць. Што ж датычна ядзерных касмічных выбухаў, гэта значыць, касмічны гэта вышэй за 100 кіламетраў ад узроўня мора, бо як бы фактычна мяжа паміж атмасферай зямлі і космасам, яна лічыцца дзесьці на ўзроўні 100 кіламетраў. То бок Сіманян, она заклікае ўжо у бліжэйшым космасе ўзарваць это ўсё, не ў атмасферы зямлі. Гэтыя выбухі касмічныя праводзіліся ў ЗША, таксама тыя ў гарачыя 50-60 мінулага стагоддзя, і праводзіліся, канешне, яны і ў Савецкам Саюзе. Але пра Савецкі Саюз на тэрыторыі Казахстана, дарэчы, праводзіліся. Пра Савецкі Саюз мы нічога не ведаем, а амерыканцы так рассакрэцілі ўсе дадзеныя пра гэтыя выбухі, нават здымкі ёсць, і відэо нават ёсць, як бы. Таму інфармацыі даволі дастаткова. А вось, калі, напрыклад, уявіць, што сапраўды Расійская Федэрацыя гіпатэтычна наважылася бы на такі крок, ну, вот, да чаго гэта магло бы прывесці, да якіх наступстваў? Ці можам нейкія прагнозы рабіць? Адразу скажу так, што такіх самых тыповых фактараў уздзеяння, якія ёсць у звычайнай ядзернай зброі і пра якія мы ўсе ведаем, прызвычаіліся да іх, накшталту там выпадзенні радыеактыўнасці, радыеактыўных ападкаў, пранікаючая радыяцыя, ударная хваля. Ну, такога не будзе. Такога як бы не будзе, таму што ў космасе там ударнай хвалі ў прынцыпе няма, ападкі, яны паляцяць палову ў космас, палова, канешне, пойдзе туды да атмасферы зямлі, але яна перамяшаецца атмасфернымі цячэннямі, якія у атмасферы зямлі існуюць, і дзе гэта ўсё асядзе, ніхто не ведае, у якім паўшар'і гэта асядзе. Вось, дакладна будзе электрамагнітнае выпраменьванне і дакладна будзе светавая ўспышка. І вось з кропкі гледжання звычайнага чалавека, які знаходзіцца на той тэрыторыі, над якой там гэта, як сказала Сіманян, над Сібір'ю. Адзіны такі 100% відавочны пашкоджваючы фактар – гэта светавая ўспышка. Таму што калі амерыканцы выпрабоўвалі свае касмічныя ядзерныя выбухі, вельмі шмат людзей, гэта, здаецца, над гавайскімі астравамі там праводзілася, былі пашкоджаны вочы. Была пашкоджана сетчатка вачэй у шматлікай колькасці абарыгенаў, якія там. І ў некаторых супрацоўнікаў, якія не надзелі спецыяльныя акуляры. Што ж датычна электрамагнітнага імпульса, ён будзе ўзаемадзейнічаць з магнітасферай зямлі па тым жа прынцыпам, па якім ўзаемадзейнічае, напрыклад, сонечны вецер. Будзе моцная геамагнітная бура. То бок пашкоджваючым фактарам будзе ўжо не само выпраменьванне электрамагнітнае ад ядзернага выбуха, а менавіта тое, што яно зробіць з магнітасферай зямлі. І ўжо менавіта магнітная бура будзе выклікаць наступствы нейкія з электронікай, з лініямі сувязю, з лініямі электраперадач. Вось, каб зразумець, да чаго гэта можа прывесці, я раю пачытаць в інтэрнэце проста пра так званае событие Кэррингтона. А можете расшифровать, что это такое, падзеі Кэррингтона? Гэта была даволі магутная, першая з запісаных магутнейшых успышак на сонцы, якая як бы выклікала там масу такіх негатыўных эфектаў на зямлі. Там пачалі гарэць правады тэлеграфныя, як бы людзей пачало біць токам,
уявіць 19 стагоддзя, там же яшчэ было тэхнікі намного меней, чым зараз, і яе роля ў жыцці, вось. І там як бы шмат і гарэла гэта, і ізаляцыя гарэла, як бы гарэлі тэлеграфныя правады, як бы людзей біла токам. Карацей, просто там трэба адчыніць і апісанне паглядзець. Як бы там пералічаныя, ўжо і ў 20 стагоддзі, калі таксама мелі месца вспышкі на сонцы, такія ж эфекты. Пачыналі нейкія перабоі з рэле ў цягніках, амаль паўсюдна. Вось. І зараз я так мяркую, што моцны такі выбух, ён бы толькі рукатворная такая вспышка на сонцы, і гэта выклікала б таксама вельмі магутную геамагнітную буру, а ўжо геамагнітная бура, там цэлы спіс, што яна магла б нарабіць. І гарэлі бы правады, падземныя кабелі, гэта гарэлі бы лініі электраперадач, і спрацоўвала б рэлейная тэхніка на АЭС, в больницах, да паўсюдна, карацей. Як я напісаў себе ў тэлеграм-канале, што мы сапраўды вернемся ў 93 год, але 93 год да нашай эры. Папулярызатар навукі Сергей Бесараб разважаў на тэму таго, што не так з прапановай расійскай прапагандысткі Сіманьян з выбухам тэрмаядзернай бомбы ў космасе. Агляд грамадска-палітычных навін. Што на сямідзёнцы было не так ад панядзелка до нядзелі.